Усе гэтыя вялізныя прасторы, шырокія праспекты, чысціня, пра што ўсе заўсёды гавораць, вот, у суме стварае, ну, вот, асобны такі вот брэнд. 24 пытанні для экскурсавода і гісторыка Тимафея Акудовіча. Вы сам па сабе чалавек незвычайны. Кожны экскурсавод это сумесь вот гэтых некалькіх такіх вот прафесій, да? Такая прафесія актора, прафесія журналіста, прафесія гісторыка. Спадарожжа па краіне і даведацца больш пра сваю краіну стала ў трэндзе, што прыяла там. Мы ў 90-х годах настолькі не ездзілі па Беларусі. Ну, бо ўсе ж кінуліся ў Европу ездзіць. Калі ўзяць сталіцу нашу, то што тут якія ёсць фішкі? Мы ў Лошыцкай сядзібе і асоба Любанскага таямнічая. Гэта адзін з багацейшых людзей нашых земляў. Топ 10 месцаў, якія найбольш папулярныя. Праспект Незалежнасці у хуткім часе, я так думаю, стане помнікам ЮНЕСКО. Глядзіце ў чацвер. Толькі на Беларусь 24.